Виктор Бабарыка, Полина Шаренда-Панасюк, Николай Статкевич, Павел Северинец, Сергей Тихановский, Мария Колесникова, Игорь Лосик, Анджей Падшобут і тысячи іншых беларусаў. Яны терпяць толькі за тое, што хацелі скарыстацца сваім правам змяніць жыццё ў Беларусі да лепшага. А гэта значыць змяніць бездарную, адсталую, аўтарытарную ўладу на сучасную, еўрапейскую і дэмакратычную. Бо беларусы вартыя лепшай улады. Беларусы годныя лепшага. Рэжым працягвае здзекавацца не толькі з беларусаў, але і з украінцаў. Патрабуе, каб яму дазволілі ўдзельнічаць у мірных перамовах. Быццам ён забыўся, што гэта ён з Пуціным і распачаў гэтую вайну і уцягнуў яе нашу краіну. Ён нясе адказнасць за ўсе пакуты і за ўсе ахвяры нашых людзей. На мінулым тыдні пад Бахмутам загінула Маша Зайцева. Ёй было ўсяго 24 гады. У 2020-м яе юны твар, пакалечаны карнікамі Лукашенка, стаў сімвалам нашай барацьбы і сімвалам мужнасці. Яна аддала сваё жыццё не толькі за Украіну, але і за Беларусь. Так, за Беларусь, бо сёння змаганне за Украіну таксама ёсць змаганне за нашу з вамі будучыню. Я прапаную ушанаваць хвілінай маўчання памяць Марыі і ўсіх добраахвотнікаў і ўсіх палітвязняў, якія загінулі ад рук лукашэнкаўскага і пуцінскага рэжыму. Мы ніколі не забудзем Марыю і ўсіх нашых герояў. Мы працягнем барацьбу, пакуль кожны і кожная не вернуцца дадому. Мы будзем дабівацца адказнасці да кожнага, хто выбраў удзел у рэпрэсіях, несправядлівых судах ці фальсіфікацыях выбараў. Мы з вамі будзем умацоўваць голас Беларусі на міжнароднай арэне і не дапусцім, каб наша краіна стала суцяшальным прызом Пуціну. Мы павінны дапамагаць усім, хто церпіць пераслед у Беларусі і дапамагаць беларусам за мяжой. Мы з вамі павінны аднавіць добрае імя Беларусі, каб на беларусаў не глядзелі як на суагрэсараў. І прыйдзе той дзень, калі беларусы змогуць вольна падарожнічаць па Европе, а пры вяртанні дадому замежнікі не будуць кантраляваць іх смартфоны, шукаючы крамолу. Нашы студэнты, бізнесоўцы і рабочыя будуць вучыцца і зарабляць без страху за наступны дзень. У медыях і школах не будзе хлусні пра тое, як добра нам жылося пры Сталіну ці Лукашэнку. А сам Лукашенко застанецца ў гісторыі як здраднік і як злачынец, а не гарант незалежнасці, як бы яму не хацелася. І колькі б разоў ён сам сябе не перабіраў. Мы ўжо сказалі ўсе разам яму цвёрдае «не» 4 гады таму. І сёння ў адказ на яго бязвыбарчую клаўнаду можам гэта толькі паўтарыць. Дарагія сябры, дзякую вам вялікі за тое, што вы сёння далучыліся да гэтай сустрэчы. Пакуль мы разам, мы ўсё адолеем. Праваабаронцы і журналісты, рабочыя і настаўнікі, добраахвотнікі і бізнесоўцы, творцы і актывісты. Мы ўсе беларусы. Мы не дамо сябе зняверыць. Мы вернем сабе нашу краіну і абавязкова вернемся дадому. Жыве Беларусь!